Сябры руху за свабоду прыехалі пад Катынь на гэта традыцыйная выправа у дзень агульнаеўрапейскі дзень памяці ахвяраў рэпрэсіяў і аўтарытарных рэжымаў. Акрамя гэтага мы традыцыйна прыязджаем на месца авіякатастрофы пад Катынню, дзе разбілася ўся эліта польскай дзяржавы на той момант. Мы прыгадваем іх тут усе разам, прыгадваем, што беларусы і палякі разам у гэтай бядзе, і нагадваем, што у той дзень, калі адбылася гэта катастрофа, палякі прадэманстравалі нам, як трэба спраўляцца з такой праблемай і з гэтай бядой. Нашы людзі, калі прыязджаюць сюды на нацыянальную выправу, яны кожны год знаходзяць сваіх продкаў, знаходзяць свае прозвішчы на гэтай сцяне, якая злева, на тых сценах, што знізу, і маюць магчымасць памятаць пра тых, хто загінуў як ахвяра рэпрэсіяў і аўтарытарных рэжымаў. Мы прыязджаем сюды, каб беларусы памяталі і ведалі, што такога паўтарацца не павінна. Катынь – это вельмі такое уражлівае место. Я ўпершыню сюда потрапіў. Менавіта тут можна адчуць всю тую трагедію, якая склалася для беларускага народа у сталінскіх рэпрэсіях. Мы адведалі Катынь, где расстраляныя тысячы польскіх афіцэраў, якія не здрадзілі сваёй прысязе і расстраляны толькі за тое, што засталіся вернымі сваёй радзіме.